У Навагрудскі край, мой родный дом, прославлены трамбецкага пяром. Куды б мяне не кінуў лёс жыццёвы, забыць я не магу твае палі, дубравы. Насвабіць край чужы, цікава паглядзець, але нязручна жыць. Навагрудак – першая сталіца вялікага княства літоўскага. Яго можна лічыць зыходным путам, з якога пачалася беларуская дзяржаўнасць. Навагрудчына па праву з'яўляецца калыскай беларускай нацыі. Паданні гавораць, што на месцы горада існавала некалькі ўзгоркаў ці грудкаў, гэта значыць гор. Першапачатковыя пасяленні былі размешчаныя менавіта на іх, прычым той грудак, на якім пасля размясцілася гарадзішча, меў нядобры погалас. Справа ў тым, што самыя першыя дамы на гэтай гары былі спалены маланкай. Але пакрыху людзі абжылі яго, і само слова «грудка» па адной з версій гісторыкаў дало імя гораду. Адкуль бы вы не пад'язджалі, ўжо за некалькі кіламетраў да горада убачыце руіны старажытнага замка. Яны ўзвышаюцца над мясцовасцю, быццам два вялізныя зубы. Будаваўся замак як рэзідэнцыя вялікіх князёў літоўскіх. Нядзіўна, што менавіта сюды імкнуцца ў першую чаргу госці з Навагрудка.